Асноўная тэма барацьбы са злачыннасцю ў розных яе праявах. Азначалася, што работа, праведзеная пракуратурай вобласці, ва ўзаемадзеянні з іншымі праваахоўнымі структурамі садзейнічала замацаванню пазітыўных тэндэнцый. Сёння Брэсцкая вобласць адна з самых спакойных у краіне. Нами осуществлялся постоянный анализ ситуации на территории области. Достигнутый уровень взаимодействия правоохранительных и иных государственных органов способствовали сохранению позитивных тенденций в динамике и структуре преступности. Общее количество преступлений сократилось на 1,1% с 9946 до 9837. Коэффициент преступности в расчете на 10 тысяч населения составил 71,2 и является самым низким в республике, а достигнутый показатель состояния преступности наименьшим за последние 10 лет. Але застаюцца накірункі дзейнасці, дзе яшчэ неабходна многае зрабіць. Асабліва гэта тычыцца прафілактыкі злачыннасці ў сферы IT-тэхналогій. Увеличилось количество преступлений, совершенных в сфере информационных технологий. Это связано с тем, что в последнее время очень много различных действий гражданами совершаются в интернете и в социальных сетях, и зачастую происходит мошенничество, кражи именно в сфере информационных технологий. Прааналізаваны прафілактычныя мерапрыемствы па папярэджанні гібелі і траўматызму людзей, асабліва ў маладзёжным асяроддзі. Азначалася, што значная работа праведзена па наглядзе за выкананнем заканадаўства пры рэалізацыі дзяржаўных праграм і эфектыўным выкарыстанні сродкаў, якія выдзяляюцца на гэтыя мэты з бюджэту. Прынятыя пракуроравыя меры рэагавання садзейнічалі рашэнню важных для рэгіёнаў сацыяльна-эканамічных праблем. Па стану на пачатак гэтага года размер пратэрмінаванай знешняй дэбіторскай запазычанасці па вобласці зменшыўся на 11%. В 2020 году мы продолжим работу совместно с исполнительными органами власти и с правоохранительными органами в целях укрепления законности и правопорядка на территории Брестской области. Па выніках работы калегіі было прынята рашэнне, якое накіравана на выкананне мерапрыемстваў па ўмацаванні законнасці і правапарадку, супрацьдзеянні карупцыі, абароне правоў і інтарэсаў грамадзян. Юрый Печур, Роман Филютич, тэлерадыёкампанія «Брэст».